Супакою добра. Дарагія, гэта гісторыя пачалася ў садзе. Мы шукалі сад, знайшлі парк. Думаю, што не горай. Вы ведаеце, што сад гэта месца, з якога ўсё пачынаецца. У садзе Адам пачаў адчуваць сябе чалавекам, які робіць сабе паданае зямлю. У садзе ён сустрэў Еву. І ў садзе пачалася наша гісторыя. І гэта гісторыя закончылася сумна, калі б не яшчэ адзін герой, якога перамогу сёння святкуе касцёл праз літургію, праз розныя сімвалы. І, напэўна, калі з кошыкамі людзі ідуць сёння ў святыню асвячаць свае розныя пасілкі, вось гэта ежу на велікодны стол, гэта таксама гэта сімвал таго, што мы перажываем і святкуем, таму што перамога Хрыста, яна цэнтр усяго святого Воскресення. Усяго, што будзе адбывацца і адбывалася за гэта 3 дні ў касцёле. Але на працягу вось гэтых дзён мяне не пакідала адна думка, не пакідала адно параўнанне нават, якое вельмі часта сустракаецца ў розных тэкстах, і ў літургіі, і ў отцоў касцёла, якіх чытаем у гэтым часе, пра то, што Езус гэта новы Адам. Яно гучыць прыгожа. Это прыгожая метафора. Ну, сапраўды, Езус как бы новае стварэнне. Езус гэта той, хто выправіў памылкі того старога Адама. Але калі прыглядзімся да гэтай аналогіі, калі прыглядзімся да гэтай гісторыі, яна найбольш складаная, чым нам падаецца, яна больш пра нас, чым нам падаецца. Пачынаецца гісторыя ў садзе. І ў Адама, і ў Езуса. Езус у Гефсімані выданы ў рукі чалавека, так як Адам у садзе хаваецца пасля грэхападзення ад Бога. Бог яго кліча, Езус таксама перажывае момант, калі па яго прыходзіць. Толькі Адам хаваецца, а Езус выходзіць насустрач. Езус прымае гэта, Езус добравольна бярэ на сябе адказнасць. Адам скідавае з сябе віну, стары Адам скідавае на Еву, на змея, на абставіны, на ўсё іншае. Езус прымае на сябе не сваю віну. Адам мусіць быць выгнаны з сада. Езус таксама пакідае Іерусалім добравольна, адыходзіць добравольна, несучы на сабе цяжар не сваіх грахоў, несучы на сябе абвінавачванне, у якім не быў вінаваты. І врэшце-рэшт Адам дазваляе Богу даць сабе Еву, нараджае сябе са свайго боку, з рабра свайго. Езус таксама дазваляе на крыжы нарадзіць сябе касцёл. Дазваляе праз сваё цярпенне даць плёны тым людзям, якія калісьці былі грэшнікамі, не маглі ўсведаміць сабе гэтага, каб пасля яны атрымалі поўны ўдзел у яго перамозе. Што адрознівае вось гэтых 2 Адамаў? Гэтага Адама 1.0 і версію Адам 2.0, это Хрыста. Іх адрознівае тое, што Хрыстос усё гэта робіць добравольна. Ён не хаваецца, ён поўны свабоды, ён поўны адказнасці ў сабе. Ён такі вось чалавек, якім ты хацеў бы быць, у паўнаце сваёго чалавецтва, у поўным бляску вось этой волі чалавечай, у поўным бляску разумення сітуацыі, у поўным панаванні над сітуацыяй. Калі мы на яго глядзім, то як ён перажывае гэтую сваю муку, это не ахвяра лёсу. Гэта той, который кажа: так, я ведаю, што мусіць гэта адбыцца, я свядома хачу перажыць гэта, а чаму хочу это перажыць? Ёсць такая гамілія, якую зараз касцёл сёння у Вялікую суботу чытае. І гэта гамілія, дзе ад імя Хрыста, як бы новага Адама, які сыходзіць у пекла, Бог звяртаецца да старога Адама. Дзе Езус кажа: Адам, не для таго ты створаны, каб у пекле гніць. Я прыйшоў па цябе, каб ты здзяйсняў сваё прызначэнне, каб ты быў чалавекам, які цешыцца з прысутнасці маёй, бо мы з табой адно. Вось я калі чытаю гэтае слова, я не магу паверыць, што ўвогуле у тэксце, які ў літургіі сустракаецца, Бог кажа: мы з табой адно цэлае. Дзе ён, дзе я, дзе яго моц і усемагутнасць, дзе мая чалавечая мізэрнасць. І гэта мне падобна, як у Мауглі, ведаеце, мы з табой адной крыві, ты і я. Па сутнасці, з момантам, калі ён сваю кроў за мяне пралівае, калі ён эту кроў мне дае спажываць, калі я прымаю святую камунію, прымаю яго, мы з ім адной крыві. І Бог кажа: дзеля цябе я прыходжу, бо я з табой адно, я без цябе не змагу быць в паўнаце. Бог, які поўны сам у сабе, Бог, які не патрабуе нас для шчасця, ён кажа: я прыйшоў, это ўсё працярпеў для вас, не для таго, каб выправіць памылку, не для таго, каб даць нейкую новую гармонію таму свету, якая была страчана, таксама, між іншым,
Але гэта значыць, што наше збаўленне было толькі такім пабочным эфектам. Кажа, я дзеля цябе прыходжу ў пекла, каб цябе з гэтага пекла выцягнуць. Дзеля цябе ўваходжу ў сітуацыю крызіса, ў сітуацыю невырашальную, каб цябе з этой сітуацыі неяк падняць. І атрымліваецца штука унікальная, што нашае штодзённае жыццё пасля Воскресення, уся та радасць, усё та святкаванне, яны пранікнуты яго перамогай. І з гэтага моманту ўсё, што з намі адбываецца, ўсё, што мы перажываем, і ў касцёле таксама ўсе сакраманты, якія ўдзяляюцца, усе рэчы, які робяцца, дзякуючы ў Воскресенню Хрыста адбываюцца. Святы Павел напіша, калі б ён не ўваскрос, наша вера была б марная, в прынцыпе, ўсё было б марнае. Усё, што ён вучыў, не мела б сэнсу, і ўсё, што ён рабіў, таксама не мела б фундаменту. Па сутнасці, у Воскресенне гэта ядро ўсяго. І у Воскресенні, як мы ўжо з вами зразумелі, гэта дзеля нас. Это тое, што з намі адбылося, ад нашай гісторыі. Пасха — не столькі пра кулічы, Пасха не столькі пра яйкі фарбаваныя. Пасха — гэта пра досвед, калі было беспрасветна, калі было цёмна, калі была смерць, калі здавалася, што ніхто нішто не можа памагчы, і раптам, ведаеце, калі вось ты даведаваешся, што хвароба тваіх блізкіх, аказваецца, не такая страшная і смяротная, як здавалася. Што аказваецца, што дыягназ быў пастаўлены няправільна. Аказваецца, што аварыя была, але ў аварыі ніхто не загінуў, і нават драпіны і шнару не адбылося. Гэта радасць раптоўная, якая вызваляецца з сябе. Гэта ёсць невялікі смак у Воскресенні. Таму самае толковае, што можам у тым часе зрабіць, самае лепшае, што можам зрабіць, каб перажыць у Воскресенне, гэта адкрыць і пусціць Бога ва ўсе тыя рэчы, ва ўсе тыя з'явы, ва ўсе тыя сітуацыі, якія для нас безвыходныя і непераможныя, каб ён мог нам не столькі даказаць, але дапамагчы перажыць усё гэта ў святле сваёй перамогі. Ён ужо это здзейсніў. Ён ужо там паўсюль быў. Ведаеце, як часам на нейкіх брамах, на сценах пішуць «тут быў я». Да? Вось Езус ва ўсёй палітры сітуацый безвыходных ужо пабываў. Усё это на сабе перажыў не для таго, каб нам паспачуваць, а для таго, каб нас там знайсці. Ён ідзе туды, каб нас знайсці. Ён ідзе туды, каб нас адтуль выцягнуць. Вось гэта самая галоўная думка ў Воскресенні. Гэта тое, што Касцёл нам транслюе, таму што Пасха, Песах па-габрэйску значыць выхад, пераход. Бог нам дазваляе перайсці сітуацыі бязвыхаднай, дзе перад табой мора, за табой калясніцы фараона, тут пясок вакол, і ты выйшаў, і ты не ведаеш, куды Бог цябе павядзе, і што будзе далей, і што з табой будзе. Гэта ўсё перамяняецца ў радасць, у Воскресення, ў радасць новага жыцця, ў радасць здзяйснення Божых абяцанняў. Няхай з намі адбудзецца эта Пасха. Няхай Бог нам дасць перажыць і дасведчыць, бо зразумець гэтага немагчыма, дасведчыць магчыма усю моц сваёй любові і усю моц свайго дзеяння, каб з усіх тых нашых розных пеклаў, у якіх мы знаходзімся, з усіх тых розных нашых месцаў, якія нам баляць, вывесці у святло сваёй любові, у святло свайго прабачэння, у святло сваёй радасці і свайго супакою. Хай благаславіць нас Бог всемогутні, Отец і Сын і Дух Святы.